Вітаю вас, шаноўныя гледачы і глядачкі, гэта пара. Калі разважаеш над тым, што будзе ў Беларусі, што можа быць у Беларусі, заўжды ёсць імавернасць, што памыліся ў сваіх ацэнках, таму я спрабую размаўляць з людзьмі з іншымі кваліфікацыямі, з іншым досведам, якія могуць паглядзець на сітуацыю пад іншым кутом. І на партнёрскім канале «Раца» выйшла інтэрв'ю з амерыканскім гісторыкам расійскага паходжання, доктарам навук Юрыем Фельштінскім. Цікава, што гэты гісторык звяртае асаблівую ўвагу на Беларусь, разумее, улічвае яе геапалітычнае становішча, геаграфічнае становішча. І вось я часта разважаю над сцэнарамі здароўя Лукашэнкі і Пуціна. Ну, відавочна хворыя людзі, публічна бачныя вось іхныя праблемы. Могуць жа яны кракнуць. Можа такое быць, безумоўна, а можа і не быць. Спадзяюся на дэстабілізацыю рэжыма ў Расіі. Паглядзіце, вось нацыянальныя вось гэтыя рэспублікі каўказскія, напрыклад, на Каўказе, там праблемы, з'яўляюцца ісламісты, устройваюць тэракты. Быў бунт Прыгожына год таму. Напэўна ж, ёсць сілы незадаволеныя ў Пуціне, ёсць алігархі, у якіх вялізныя праблемы. Можа быць дэстабілізацыя? Па ідэі можа, а можа і не быць. Альбо я разважаю пра польска-беларускую мяжу, што могуць перакрыць транзіт, і это крытычная сітуацыя для Лукашэнкі, таму што все будзе абсалютна адрэзаны яму шлях да дыялогу з Захадам. І все, экспарт падвязаны пад Расію больш чым на 60%, то бок ён робіцца проста залежны ад Пуціна на 100%, скінуць яго могуць у кожны момант. Это вялікая рызыка, Лукашэнку хочацца гэта змяніць, канешне, безумоўна, вярнуць былую паўнату ўлады, а за ім прыглядаюць вось гэтыя пракрэмлёўскія генералы, групоўка Вальфовіча. Ну, Лукашенка зараз могуць мяжу закрыць, ён павінен нейкія манеўры на захад зрабіць. Адпаведна, гэта вайна ў рэжыме, таму што пракрэмлёўскія генералы выступяць супраць, і дэстабілізацыя. Можа такое быць ці не можа? Дык вось, датычна ўсіх падобных сцэнароў Юрый Фельштінскі выказаўся досыць крытычна. Смысл этого вопроса, ну, как бы нам дружно помочь Лукашенко себя спасти, да, вот давайте ему дадим какие-то хорошие советы, чтобы все-таки, да, он подумал о том, что у него еще есть возможность вернуться в цивилизованный мир. А я не думаю, что это так, по многим причинам. Ну, во-первых, Лукашенко, безусловно, зависим от Путина. И в военном отношении, да, зависим, и в отношении как бы личной безопасности зависим. То есть зная как бы там, как ведет себя в таких случаях Кремль, как подготавливают такого типа операции российские спецслужбы. Понятно, что вариант устранения Лукашенко там давным-давно отработан. И я думаю, что есть длинный список людей, которые там будут Москвой поставлены вместе с Лукашенко, вместо Лукашенко. Я думаю, что это Лукашенко понимает, да, что шансов быть устраненным Путиным у него достаточно много. Я даже не исключаю, хотя это мое предположение, можно даже считать, что это моя фантазия, но я даже не исключаю, что с Путиным у Лукашенко на эту тему был просто открытый разговор, и Лукашенко было сказано, что если он хоть в миллиметр отступит от тех пожеланий, да, которые будет выдвигать Москва, то он будет устранен, и на его место будет поставлен вот такой-то или такой-то или такой-то. Так что это Лукашенко понимает. Мы все пытаемся быть оптимистами, мы все на что-то надеемся. Вот каждый раз, да, вот Россия там начала войну в 22 году против Украины, да, то, что называется уже полномасштабное вторжение. Мы все надеемся на то, что там Путин остановится, да, Путин испугается потерь, испугается дороговизны проекта, испугается того, что ничего не получается. Мы надеемся на то, что Путин умрет, мы надеемся на то, что Путина кто-нибудь убьет, мы надеемся на то, что в России произойдет переворот. Да? То есть мы все время ищем для себя хорошие варианты. То же самое с Беларусью. Да? Мы надеемся на то, что Лукашенко умрет, мы надеемся на то, что Кадыров умрет. Да? Это такой легкий лотерейный билет.
который вроде бы есть шанс вытянуть, да, и тогда ситуация улучшится. Но в истории лучше на лотерейные билеты не рассчитывать, потому что как бы почему-то в истории мы этот лотерейный билет никогда не вытягиваем. Ни разу, да. И Гитлера, в общем, пытались убить, но не убили. И Сталина никто не убил. Да, вот эти легкие лотерейные билеты, конечно, хорошо, если вдруг он вытягивается, но рассчитывать на это не стоит. Поэтому, может, у Лукашенко и плохо со здоровьем, он не молодой человек, но из этого не следует, что он еще не протянет 10 лет. И то же самое относится к Путину, и то же самое относится к Кадырову, поэтому не будем обсуждать здоровье политических лидеров. Лучше надеяться на что-то еще. Лепш спадзявацца на нешта больш грунтоўнае, раіць Юрый Фельштинскі. Многія з ім, напэўна, пагадзяцца, многія каментатары канала Пара. Сябры, а больш грунтоўнае гэта геаграфічнае становішча Беларусі. Месца Беларусі ў гэтым геапалітычным свеце, паглядзіце, стаім на разломе заходняй цывілізацыі і расійскай цывілізацыі. І вось мы вось на гэтым разломе. Адсюль і перакрыжаванне гэтых транзітных шляхоў. І паглядзіце, якая не вайна, паход Наполеона на Россию. Першая сусветная, другая сусветная, все праз нашу тэрыторыю, і мы ад гэтага церпім. Ну, у мірныя часы такое становішча можна выкарыстоўваць на сваю карысць, так? А ў вайсковыя часы беларускі балкон — это вялікая пагроза ўсім кругом, у чым мы ўжо ўпэўніліся. Ну і все сусветныя, разумееце, палітыкі і вайсковыя эксперты вымушаныя штодня думаць пра Беларусь. Путін думае пра Беларусь штодня, я ў гэтым перакананы. Байден гаварыў пра Беларусь, не ведаю, ці штодня думае, но прыгадвае. Трамп будзе вымушаны пра Беларусь думаць штодня, не сумнявайцеся ў гэтым. Сі Цзіньпін думае штодня, праблемы могуць экспорт перакрыць, так? Я разумею, што это для Китая, ну, 4% экспорта. Такая падобная лічба на гэта, здавалася б, не шмат, але тым не менш праблема. І вось пра наратывы ва ўкраінскіх медыях, дарэчы, што вось правялі сумеснае беларуска-кітайскія антытэрарыстычныя вучэнні блізка да мяжы беларуска-польскай, дзе сёння адбываюцца падзеі. Вось украінцы, некаторыя польскія эксперты пабачылі ў гэтым, што хітры Лукашенка пераходзіць са сферы ўплыву Пуціна пад сферу ўплыву Сі Цзіньпіна, так? Ну, я сумняваюся ў гэтым, я б не быў такім катэгарычным. Тут кітайскія войскі ў Беларусі не з'явіліся. Мяркуючы па карцінцы, там, можа, 100 вайскоўцаў з антытэрарыстычных падраздзяленняў тут з'явіліся. Па-мойму, это все несур'ёзна. Калі ўвогуле казаць пра Ўкраіну, там часта прыгадваюць Крым, прыгадваюць Донбас, як такія ключавыя тэрыторыі, якія трэба будзе вызваляць. І рэдка кажуць, магчыма, пра самую важную тэрыторыю, гэта тэрыторыя Беларусь. Без Беларусі не скончыцца вайна, лишить Юрий Фельштинский, докладнее, без вызволения Беларуси. Я об этом говорил неоднократно, и я понимаю, что это заявление такое довольно рискованное, да. Но я, конечно, считаю, что освобождение Украины, как это ни странно, может быть, звучит, должно начаться с освобождения Беларуси. Потому что с потерей Беларуси как геополитического плацдарма, представляющего угрозу для Европы в целом, и в том числе для Украины, если иметь в виду возможности военные для наступления на Киев, война в Украине для России теряет какой-либо стратегический смысл. Да? То есть войну против Украины нельзя вести, если нет возможности наступления на Киев с севера из Беларуси. Да? И угрожать Восточной Европе и Европе в целом, учитывая, что и Швеция, и Финляндия уже в НАТО, абсолютно невозможно, если потеряна Беларусь как плацдарм. Без освобождения Беларуси нельзя закончить эту войну.
потому что до тех пор, пока белорусский плацдарм находится под контролем Российской Федерации, всегда будет угроза Украине и всегда будет угроза Восточной Европе. Вот нельзя победить в этой войне и, соответственно, закончить эту войну, не нанося ударов по Москве. Как только будет достигнуто это понимание, наверное, изменится стратегическая ситуация на фронте. Но и эту войну нельзя закончить, не отняв у России Беларусь, то есть не освободив Беларусь от российской оккупации, потому что Беларусь, в которой еще предположительно находится ядерное оружие, это плацдарм неимоверного риска. Так вот, в случае с ядерным оружием, тем не менее, угрозу нужно ликвидировать превентивно, потому что задним числом может оказаться, как бы, что цена слишком высокая. Да? Но мы видим, к сожалению, что это не делается. Да? Поэтому с Белоруссией то же самое. Вроде бы, да, имело бы смысл на базе там, каких-то уже существующих белорусских войск, воюющих в составе ВСУ, а, ну, попробовать рискнуть и, тем не менее, освободить Беларусь от российской оккупации. Но, видимо, сейчас еще не до этого, скажем прямо. Вось мы і ўпіраемся ў самы важкі фактар захада, наколькі захад здольны аператыўна рэагаваць на выклікі. Ведаеце, яшчэ да падзеяў 20-го года аналітыкі кругом абмяркоўвалі будучую трэцюю сусветную вайну і што Беларусь будзе адным з асноўных тэатраў баявых дзеянняў, ну інакш немагчыма. Я сур'ёзна вельмі, канешне, да гэтага ставіўся. І вось падзеі 20-го года народ праявіў сваю волю, момант вырваць Беларусь з расійскай арбіты, таму што Беларусь павінная быць не беларускім балконам, не ў расійскай арбіце, а часткай абарончага поясу Еўропы, абараняць усю заходнюю цывілізацыю, быць важнай часткай заходняй цывілізацыі. Я наіўна тады думаў, што вось момант для аналітыкаў заходніх, для рашучых людзей, вось ён момант вырваць Беларусь з расійскай арбіты. Замест гэтага, вы ведаеце, яны прыняліся гандляваць з Лукашэнкам, арганізоўваць экспартны цуд. Нічога зроблена не было. 22 год, ужо все з гэтага беларускага балкона напад на Украіну. І вось быў момант, калі былі разбітыя значна расійскія войскі, калі яшчэ не было гэтых вагнераўцаў сфармавана. Ну, слухайце, ну вот это быў момант выдатны вырашыць праблему. Ні ў дачыненні да Беларусі, ні ў дачыненні да Украіны праблема не была вырашана. І што сёння мы маем у Беларусі? Маем ядравую зброю. І вот ёсць пагроза ўсім кругом. Ну і зараз мы маем 24 год, адносна хутка 25 пачнецца, і ўсё адно цягнуць гуму, то бок ужо можна было этой рызыкі трэцяй сусветнай спыніць, раз ужо Расія здзейсніла фальстарт. Падарунак зрабіла, можна сказаць, для заходняга свету. А яны нічога не зрабілі і сёння не робяць. Вось прайшоў саміт НАТО ў Нью-Йорку. Ну і зноўку гэтыя наратывы не запрашаюць Украіну ў НАТО, не думайце, не запрашаюць. Гучаць фармулёўкі такія размытыя, што Украіна няўхільна ідзе вось дарогай да НАТО. Ну і зноў-такі Зеленскі прама прызнаецца, самае вялікае расчараванне вайны – это павольнае паступленне ва Украіну заходняй зброі. У месяц па чайнай лыжцы, ну, адпаведна, ты не можаш змяніць баланс сілаў на фронтах, так, гэтай пазіцыйнай вайны, абсалютна без шансаў. Тут стрымаць бы гэтую расійскую арду. І все, ўжо Нью-Йорк Таймс выпускае матэрыял, што Украіна будзе не здольная ў 24 годзе пайсці ў контрнаступ. Хоць для гэтага быў бы час зараз. Ну, што пра гэта скажаш? Здавалася, перад вот этымі выбарамі ў ЗША крытычная сітуацыя ў дэмакратаў. Трэба дзейнічаць, пільна дзейнічаць. І Украіна это такі мог бы быць козыр, вот вайсковыя поспехі ва Украіне. Ну, абсалютна, яны ні на што не здольныя. Заходнія палітыкі ні на што не здольныя. Так яно, ведаеце, яно так было заўжды у такія вось менавіта перадваенныя моманты. Перад Другой сусветнай вайной, калі там ужо Гітлер усёй Еўропай круціў, там жа былі планы ад саміх нямецкіх афіцэраў датычна ліквідацыі Гітлера перад вот падзеямі, калі там яны ўзялі Судэты.
не праявілі рашучасці заходнія лідары, каб скінуць гітлера. Ну і вы самі ведаеце, у што гэта вылілася, у якія ахвяры для чалавецтва. Ахвяры вымяраліся многімі мільёнамі жыццяў. Ну і сёння мы бачым, штосьці падобнае адбываецца. А ці не атрымаецца так, што вось гэтая вось злая настане, ну што баланс сілаў будзе іншы, і што Захад мае шансы прайграць, так, і ўвогуле знікнуць. Канешне, ёсць такія рызыкі. І калі я гляджу на пэўную бездапаможнасць заходніх палітыкаў і стратэгічныя пралікі, я думаю, што яны ні на што не здольныя, што патрэбныя больш рашучыя людзі, якія разумеюць сітуацыю і гатовыя дзейнічаць рашуча, выпраўляць эту сітуацыю. Таму, калі мы гутарым пра выбары ў ЗША, што вось Дональд Трамп, так, рашучая асоба, якая паважае вайсковых, можа дзейнічаць, скажам так, з улікам вось філасофіі вайсковых людзей, што это асоба, якая прыносіць пэўныя шансы для Беларусі. Канешне, вывучаю эту персону, чытаю пра Трампа. Нядаўна выходзіла інтэрв'ю з Раманам Бессмертным на пары. Хто не глядзеў, раю паглядзець, дзе ён казаў, што незразумела у этой асобе чаго больш геніяльнасці ці вар'яцтва. Ёсць рызыкі. Трамп цёмны конік. Так вот я пазітыўна стаўлюся да гэтай персоны. А вось Юрый Фельштінскі кажа, што з'яўленне Трампа на пасадзе прэзідэнта ЗША павялічыць рызыкі для Беларусі да крытычнага ўзроўню. Понимаете, если Украина не является частью НАТО, то российское вторжение в оставшуюся Украину произойдет просто на следующий день после подписания каких-либо бумажек. Трамп это прекрасно все знает. То есть он как бы знает это. Другое дело, что его пункт первый абсолютно не волнует Украина, он готов ее сдать хоть завтра, да. А пункт второй, Трамп абсолютно как бы подвластный Путину политик. Трамп ни разу за все эти годы не сказал ни одного плохого слова про Путина. Да? Вот ни одного, ни при какой ситуации. И не скажет. Потому что это вот одно из условий агентурной зависимости. Да? Он как бы не имеет права этого сделать. И никогда он этого не скажет. Поэтому все, что мы услышали в ответ на вопрос, что Трамп думает про российское вторжение в Украину, Трамп отвечает Путину: очень умный человек. Да? А если мы его спросим про то, кто убил Литвиненко, он скажет, что не знает, кто убил Литвиненко. Если мы спросим о том, кто отравил Скрипалей, он скажет, что не знает, кто отравил Скрипалей. Да? Трамп сдаст Украину даже не 21 января 2025 года, если он придет в Белый дом, а сразу же после ноябрьских выборов. Из этого не следует, что Украина проиграет как бы войну и кампанию, не поймите меня неправильно. Но из этого следует, что Европе нужно будет помогать Украине как бы в большей степени и взять на себя тот блок помощи, который шел из Соединенных Штатов. Но в Европе понимают, что Трамп бросит не только Украину, но и всю Европу. Он найдет поводы и способы отказаться от финансирования НАТО и вовлеченности Соединенных Штатов в НАТО. Я считаю, что главный риск, связанный с приходом Трампа, опять же ядерный, потому что проблема не в том, что Украина лишится 50% примерно помощи, да, которая сегодня идет из США. А проблема не в том, что Трамп либо формально, либо реально выйдет из НАТО. Европа достаточно сильна для того, чтобы противостоять российской агрессии. Россия, как мы видим, не такой сильный в военном смысле, как бы не такая сильная держава, да, в военном смысле. Мы это видим по войне в Украине. А проблема, которую вижу я, это то, что Европа лишится американского ядерного зонта, потому что вот этот баланс ядерных сил с выходом Америки из европейских
проблем будет серьезным образом нарушен. Потому что ядерное оружие в Европе есть только у Франции и у Англии. И вот это создает серьезные риски, потому что это создает для Путина искушение использовать ядерное оружие. Да, вот те ядерные риски, в том числе в связи с возможными ударами из Беларуси, о которых я упомянул, они становятся уже более серьезными. Ну, калі глядзець на справу пад такім кутом, то уся гэтая вайсковая гісторыя, на жаль, можа зацягнуцца надоўга, што ўжо ў гісторыі бывала. Плюс у тым, што праблему Беларусі ты ніяк не абменеш. Для вырашэння вайсковых пытанняў все адно праблема з Беларусю будзе развязаная. А калі не будзе развязаная, то заходняй цывілізацыі канец. Вось такое маё меркаванне. Ну і што тычыцца падзеяў унутры Беларусі, я лічу, што сітуацыя застаецца турбулентнай. Давайце сачыць магчымыя цікавыя падзеі. Што тычыцца геапалітычнай абстаноўкі, яна таксама турбулентная. Справы могуць атрымаць такую нечаканую хаду ў кожны момант. Давайце таксама пільна сачыць за падзеямі, якія адбываюцца. Поўная версія гутаркі з Юрыем Фельштинскім у апісанні пад гэтым відэа, я яшчэ раз пра гэта нагадваю. Я заклікаю вас, шаноўныя гледачы і глядашкі, асабліва новыя. Калі ласка, рэагуйце на гэтае відэа. Пішыце каментары, падпісвайцеся, каму гэта бяспечна, таму што толькі так мы можам сабе дапамагчы. Ніхто кругом не бярэцца нам дапамагаць, там бізнес, не бізнес, беларускі, там грамадзянская супольнасць, ніхто не імкнецца тут дапамагаць, толькі мы самыя. І вы можаце нам дапамагчы вось гэтымі дзеяннямі, меркаваннямі, рэакцыямі, падпіскамі. Ну то давайце разам прасоўваць беларусацэнтрычны контент. А ўвогуле, мне здаецца, ну пара ўжо, каб адбывалася нейкая дынаміка. Праўда ж? Да сустрэчы.